Паважаныя пасажыры, аўтобус рухаецца па маршруту нумар 28. Спецаўтобаза, вуліца Чырвонаармейская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца 50 год у ЛКСМ. Прыпынак. Вуліца 50 год у ЛКСМ. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вішнёвая. Прыпынак. Вішнёвая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сярэдняя школа нумар 21. Прыпынак. Сярэдняя школа нумар 21. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гаргаз. Прыпынак. Гаргаз. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Спецаўтобаза. Прыпынак. Спецаўтобаза. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Андрэева. Прыпынак. Андрэева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Францыска Скарыны. Прыпынак. Вуліца Францыска Скарыны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Багрыма. Прыпынак. Багрыма. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Вясенняя. Прыпынак. Вуліца Вясенняя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Першыя трыцякі. Прыпынак. Першыя трыцякі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дэпо. Прыпынак. Дэпо. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Лячэбна-кансультатыўная паліклініка. Прыпынак. Лячэбна-кансультатыўная паліклініка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мясакамбінат. Прыпынак. Мясакамбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Кудрына. Прыпынак. Вуліца Кудрына. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Больница. Прыпынак. Больница. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Лісіна. Прыпынак. Вуліца Лісіна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Брэская. Прыпынак. Вуліца Брэская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Чырвонаармейская. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Вуліца Чырвонаармейская. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.